Казочки з Альтаночки. Вітаю вас, мої маленькі сябри. З вами Усмішка і час казки. Усмішка для жабки. Аднаго дня жабка адчула сябе самай самотнай на свеце. Квак, квак, ціхенька заквакала яна свайму адлюстраванню ў вадзе. Побач праплываў акунь. Паглядзеў на яе смутны тварак, высунуўся з вады і забаўна скруціў рыльца ў трубачку. Але жабка не засмяялася. Тады падляцеў да яе матылёк і пацалаваў у самы носік. Але жабка і гэтага не заўважыла. Паспрабавала развесяліць яе і сонца. Палашчыла ў носік сваім праменьчыкам, але жабка толькі чихнула. Тым часам мама жабка завіхалася ў краме, дзе працавала. То дапамагала выбіраць насмачнейшыя сыры, то расхвальвала новае сунічнае варэнне і махала ўсім на развітанне лапкай. Раптам адчула яна дробны ўкол у сэрца. Нешта сталася з маёй жабкай, затурбавалася яна. Крыху паразважала, а пасля звярнулася да бабра, які акурат адыходзіў ад касы. «Даруйце, а вы часам не да возера ідзяцё?» «Так, іду менавіта туды», – адказаў бабёр. «Чым вам дапамагчы?» Мама жабка падумала пра сваю дачушку, і на яе рыльцы з'явілася зіхоткая і чулая ўсмешка. «Я буду вельмі ўдзячная, калі вы перадасё гэтую усмешку жабцы. Мы жывём там, дзе растуць маладыя таполі». Бабёр пакланіўся, усміхнуўся, падзякаваў за давер і рушыў у дарогу. Але не паспеў ён далёка адысці, як заўважыў сцірту галінак, ідэальна прыдатных для новай плаціны. Ажно сэрца застукала ў яго, але ж ён абяцаў перадаць жабцы маміну усмешку. На шчасце, побач праходзіла вытра. Бобр усміхнуўся ёй, як толькі мог, зіхотка і чуліва. «Ці маглі б вы быць так ласкавыя і перадаць гэтую усмешку ад мамы жабкі дачцэ? Яны жывуць над возерам, дзе растуць маладыя таполі». «Перадам з задавальненнем», – адказала выдра, сміхнулася і пабегла туды, куды паказаў ёй бабёр. Яна усміхалася ад вуха да вуха, паглядаючы, як плывуць аблокі ў небе,
Яны такія забаўныя. Адно з іх нават нагадала ёй гаршочак з малаком, які выдра зранку паставіла разагрэць. Вох, а я ж пакінула малако на пліце. Аж падскочыла выдра знянацку. Трэба бегчы дадому, але як жа усмешка для жабкі? Не магу ж я іх падвесці. Пачуў яе дзяцел, які рамантаваў сваё дупло. «Бяжыце, бяжыце хутчэй дадому!» – застукаў ён у пень. «Я ахвотна перадам жабцы усмешку». Правёўшы выдру позіркам, дзяцел паляцеў у бок возера. Прысеўшы па дарозе на адно з дрэваў, пачуў ён знаёмы голас. «Вітаю, дзяцел! А што ты тут робіш?» Дзяцел пазнаў сваю даўнюю сяброўку. «Вітаю, сасна! Якая прыемная сустрэча! 100 гадоў з табой не бачыліся!» І яны прыемна размаўлялі, як раптам пачулі трэск галінкі і ўбачылі лісяня. Дзяцел выбачыўся перад сасной і спытаў лісяня, ці не хоча той прабегчыся з усмешкай для жабкі. Лісяня аж запляскала з радасці і праз імгненне знікла з вачэй. Падскокваючы, лісяня несла дарогою усмешку, калі пачула голас сваёй мамы. «Лісяня, абедаць! Хутка бяжы мыць лапкі!» «Ой-вой, і што ж мне цяпер рабіць?» – замаркоцілася лісяня, якое да таго ж і сапраўды згаладнела. І тут яно заўважыла сабачку, які стаў паблізу і махаў хвосцікам. Лісяня расказала яму пра сваё даручэнне. «Гаў-гаў, ахвотна аднясу жабцы усмешку. Толькі ты кінь у той бок палачку», – працяўкаў ён. «Я вельмі люблю бегаць за палачкамі». Лісяня выканала сабачкаву просьбу, і той з усмешкай на пысе пабег у кірунку возера. Сабачка хутка знайшоў палачку, узрадваўся і спыніўся, не ведаючы, што рабіць далей. Лісяня ўжо сышло, а хто ж мне будзе падкідаць палачку? Працяўкаў ён расчаравана. І тут заўважыў вавёрку, якая лазіла ў хмызняку ў пошуках арэхаў. «Гаў-гаў!» – зацяўкаў ён радасна. «За вавёркамі ганяцца яшчэ цікавей, чым за палачкамі. Але ж як быць з усмешкай для жабкі?» «Чаго ты так расцяўкаўся, сабачка?» – зацікавілася старая мядзведзіха, якая праходзіла побач. І сабачка пра ўсё ёй расказаў. «Я, вядома, не такая шпаркая, як ты», – сміхнулася мядзведзіха, «але усмешку жабцы аднясу. Можаш мне даверыцца». І старая мядзведзіха спакойна ішла да возера. Быў пекны сонечны дзень, і яна адчувала сябе лёгка і радасна. Яна ўжо падыходзіла да месца, дзе раслі маладыя таполі, як раптам адчула боль у крыжы. «Ой-ёечкі, зноўку спіна не дае мне спакою. Што ж мне цяпер рабіць? Як перадаць жабцы усмешку?» – захвалявалася мядзведзіха. І тут ёй на дапамогу прыйшла качка.
якая шлёпала ў бок возера. Мядзведзіха павіталася ды распавяла пра сваю праблему. «Крак, няма ніякай праблемы», – суцешыла яе качка. «Вы адпачывайце сабе, а я паплыву да жабкі і прынясу ёй усмешку». Качка памахала на развітанне мядзведзісе крылом і ўвайшла ў возера. Потым нырнула аж да самага дна, а калі ўсплыла на паверхню, дык убачыла жабку, якая сядзела на лісце гарлачыка. Яна глядзела перад сабой і разважала, чаму ўсё вакол такое шэрае ды панурае. А калі пачула ўсплёск, всклікнула: «Мама!» Але гэта была качка. Яна падплыла да жабкі, не перастаючы усміхацца. «Так, жабка, вось гэтую усмешку прыслала твая мама. Не трэба больш маркоціцца і хмурыцца». І ў жабкі пацяплела на сэрцы, і яна адразу стала весялейшая. «Мама так моцна мяне любіць, што больш мне ніколі не будзе смутна». І жабка падзякавала качцы як мага ветлівей, а пасля усміхнулася і стала чакаць маму. Канец. Гэта былі казачкі. Казачкі з альтаначкі. А я развітваюся з вамі. Да новых казачных сустрэч.